Сегодня я хочу поговорить про Янку Купалу. Про чоловіка, який увасабляє собою беларускі тэкст, без якога ён немагчымы і дзякуючы якому ён адбываецца такім, як ёсць. Мне падаецца, што фігура Купалы, гісторыя Купалы і ягоны лёс – гэта найвялікшая беларуская драма. Пры тым, што былі лёсы і цяжэйшыя, былі гісторыі і больш трагічныя, але менавіта як творца, як чалавек, які быў народжаны дзеля таго, каб прамаўляць, каб праяўляцца праз слова, Купала пражыў самую цяжкую гісторыю. Мне хацелася б сёння пагаварыць пра Купалу без палітыкі, якім быў бы беларускі нацыянальны прарок у ідэйным вакууме. Усе тыя абмежаванні, якія ставілі сабе папярэднікі Купалы, яны ўсе так ці іначай былі прыняты свядома і ім на пачатку ягонага творчага жыцця. І ўсе тыя катастрофы, у якія трапляў чалавек-беларус у 20 стагоддзі, яны таксама былі прыняты ім свядома пры фармаванні стратэгіі выжывання, стратэгіі захавання сябе і сваёй будучай творчасці. І гэтыя свядомыя выбары, якія ён рабіў на працягу свайго жыцця, нарадзіўшыся і застаючыся геніем, гэта, канешне, такая сур'ёзная чалавечая і творчая трагедыя. Мне падаецца, што калі б Янка Купала нарадзіўся ў вакууме, калі б ён існаваў проста як паэтычны факт, гэта быў бы творца неабмежаваных магчымасцяў менавіта ў слове. Музычнасць Купалы, касмічнасць ягонай думкі, ягонае ўменне пашырыць і пашырыцца да бязмежжа, ягонае ўменне не ўсвядоміць нават, а адчуць зямлю вакол сябе, чалавека вакол сябе, ягонае ўменне быць больш за сябе самога, яно ўражвае у тых творах, у якіх ён не прымушае сябе быць чалавекам свайго часу і не прымушае сябе выконваць нейкія задачы, неважна з якім знакам. Мы даволі утылітарна ставімся да Янкі Купалы. Ён набывае нам важны як нацыянальны прарок. Ён набывае для нас важны як той, хто прамовіў нацыянальную ідэю. Ён набывае для нас непрыймальны, калі ён хваласпевіць Сталіну. Але мы вельмі мала ведаем пра тое, на што быў здольны Купала па-за гэтымі праблемамі. І калі мы кажам пра Беларусь як тэкст і пра Купалу, які самы беларускі з магчымых ягоных главаў, то мы, канешне, сапраўднага Купалу не ведаем. Як заўсёды, як гэта традыцыйна для беларускага сюжэту, па-першае, мы не маем усіх купалавых тэкстаў. Мы не маем тэкстаў, напісаных у 1917 годзе, а гэта вельмі важныя былі б тэксты. Ці то іх не было,
Купала сам пісаў, што я ў гэтыя гады маўчаў. Ці то яны былі, але яму б не хацелася іх апрылюдніваць. Ці то ён іх захоўваў дома ў архіве, у тым самым архіве, які згарэў пад першай бамбёжкай Менску. Мы не ведаем, як і чаму гэтыя тэксты альбо не з'явіліся, альбо зніклі. Але яны ў любым выпадку маглі б быць. І гэта было б для нас, для ўсіх вельмі важна, калі б яны былі. Па-другое, гэтыя тэксты, в якіх ён не прамаўляе да свайго народу, а ў якіх ён проста выказваецца як паэт, гэтыя тэксты не знаходзяцца ў нас у агульным ужытку. У нас такі Купала ў публічным дыскурсе не надта запатрабаваны. І мы яго, не толькі ён сам абмяжоўваў сабе на працягу свайго творчага жыцця, але і мы яго абмяжоўваем, калі мы чытаем яго. Больш пашанціла п'есам, таму што п'есы, яны па сутнасці сваёй як бы лягчэй успрымаюцца, да іх дадаецца яшчэ там рэжысёрская дапамога, акцёрская дапамога. І, канешне, той космас, той творчае бязмежжа, тая геніяльнасць, якая праглядае праз радкі тутэйшых альбо раскіданых гнязда, яны, канешне, даюць больш уяўлення пра бязмежжа купалавага таленту. А з вершамі складаней. Каб паказаць, што можна знайсці ў купалавых вершах, я хацела прачытаць адзін невялічкі вершык, не такі растыражыраваны, да, як там малітва, ці спадчына, ці там яшчэ што-небудзь. Просты вельмі вершык, у якім настолькі складана і настолькі выкшталцона, вырашана праз усе слае тэксту паэтычная задача, што акрамя Купалы, сапраўды цяжка ўявіць сабе чалавека, які б так мог. Мы радзілись на свет, я і воля моя. Шчыра нас прыняла вся людская сям'я. Мы раслі удваём, я і воля моя. Небу міла было, мела радасць зямля. Мы живем удвоем, я и воля моя, воля песни пяе, разумею их я. Только умром не удвоем, я и воля моя. Я помру, воля век не покине життя. Покинем за дужками думку, там, разважанне пра волю, пра свабоду, што гэта, тут па-рознаму можна гэта ўсё тлумачыць, змест пакінем, паглядзім на форму, вы глядзіце, як прыгожа вырашана фармальна нават гэты верш. Ён такі простенькі звонку, настойліва простенькі, спецыяльна простенькі, у ім вельмі простенькія рыфмы, калі яны ёсць, так? Калі яны ёсць, яны трымаюць верш, трымаюць гэты каркас. Як за кратамі, да? Верш, гэта ж краты для слова, канешне, і гарызантальныя, і вертыкальныя, і ў гэтым вершы яны такія даволі моцныя, яны, канешне, я і воля моя, радзіліся на свет, але рыфма іх абмяжоўвае, рыфма іх трымае, да, ў нейкіх межах, і толькі напрыканцы, калі Купала кажа, што я памру, воля век не пакіне жыцця. Гэтае слова проста не в рифму. Яно разбурае увесь рифмаваны музычны строй гэтага верша. Яно вылятае, як птушка з-за гэтых ратаў. Не было праблемы Купалу придумаць рифму да слова «моя». Да? Тых рифмаў бясконцая колькасць. Але нават на фармальным узроўні, на такім тонкім узроўні паэтычным, ён гэтае слова «жыцця» выпускае за краты вершаванага радка. Ён выпускае яго на волю, пра якую вядзецца гаворка. Гэта вельмі тонкія паэтычныя рэчы. І Купала, калі ён піша не пра сваю ролю прарока, не пра старонку родную, калі ён не прамаўляе, калі ён не павучае, калі ён засяроджваецца на паэзію, у такіх вершах, як «Снег», да? У такіх вершах, як
нізка 26 года, у нейкіх фрагментах паэмы безназоўная. Гэта неверагоднай моцы касмічны паэт, які разумее свет анталагічна, звонку, так, ён не знутры яго знаходзіцца з гэтымі чалавечымі бедамі і турботамі, а ён менавіта спасцігае яго цельна і праяўляе гэта не толькі проста прагаворвае словамі праз рот, але ён гэта тонкімі паэтычнымі сродкамі выяўляе, і вось як паветра выяўляе спецыфіку зямлі, на якой мы знаходзімся. Абсалютна геніяльны верш, недаацэнёны, няшмат хто яго чытаў, «Паязджане». «Паязджане», верш, які напісаны ў 18 годзе, верш, якім знаменуецца канец гэтага купалага маўчання пасярод завірухі і катаклізма, верш, які рыфмуецца, перагукаецца з паэмай «12», у якой таксама ідзе завіруха, і з вершам Гаруна з матчынага дара «Завіруха». І Купала піша сваю завіруху ў «Паязджанах», вясельны поезд, людзі нафарбаваныя, ужо падвыпіўшыя, вясёлыя, якія маюць надзею на нейкае вяселле, на нейкую добрую падзею, яны пачынаюць у завірусе блукаць, і няма ім выйсця. І вось гэты вясельны поезд, як такі беларускі летучы галандзец, ён кружыць у гэтай завірусе і нікуды ніколі не прыедзе і заўсёды застанецца менавіта такім людзі, якія ехалі на радасць, на вяселле, на нейкую такую ліхую пагулянку і апынуліся ў гістарычным віры. Гэтыя паязджане, вось з гэтых тэкстаў згаданых, тры завірухі 18 года, завіруха Блока, завіруха Гаруна і завіруха Купалы. Купала тэкст, канешне, самы безмежны тэкст, в які включаюцца сэнсы любых іншых завірух, тэкст, у якім час прамоўлены і выражаны максімальна дакладна. І вось такіх вершаў Купала напісаў зусім няшмат. Першы раз ён абраў для сябе, як для творцы, фармат нашай нівы. Фармат «Я мужык-беларус», цёмны сам белы вуз. Калі ён быў вымушаны сваю шляхетнасць, сваю незвычайную музычнасць, сваё складанае ўспрыняцце рэчаіснасці абмежаваць, абрэзаць пад патрэбы уяўнага нашаніўскага чытача. Калі ён мусіў быў абраць для сябе ролю нацыянальнага прарока, калі ён адрынуў шлях буйлянкі і абраў шлях цёткі, скажам, у фармулёўках мінулай гутаркі, калі ён прымусіў сабе быць у палітыцы. У гэтай знакамітай дыскусіі на старонках нашай нівы, у якой Максім Богданович прамаўляў, што паэт мусіць заставацца паэтам. Задача паэта ствараць паэзію. Янка Купала стаяў на пазіцыях зусім іншых, на тых, што роля паэта для сучаснай Беларусі – гэта роля прарока, ён мусіць ад сябе адмовіцца і пакінуць толькі тое, што патрэбна радзіме. Ён так і зрабіў. І другі раз ён быў вымушаны адмовіцца ад сябе ад творцы, калі яго пачалі ціснуць з 29 года, калі яго пачалі ціснуць у ССР, калі пад гэтым ціскам ён зрабіў спробу самагубства, калі ён перастаў пісаць вершы з 26 года, а стаў пісаць выключна дрындушкі, калі ён стварыў цэлы корпус тэкстаў, якія цяпер сорамна чытаць, якія складаюцца знакаміты 5-й том выбраных твораў. Гэта зноў жа быў ягоны свядомы выбар, ягонае падпарадкаванне палітыцы. Для мяне абодва гэтыя выбары разбуральныя, нягледзячы на тое, што першы са знакам плюс для нашай літаратуры, а другі са знакам мінус, але для творчасці, для таго, на што Купала быў здольны, яны абодва цяжкія. Калі я гляджу на тэксты, напісаныя Купалам пасля 30-го года, пасля таго, як
Ён ляжаў у першай савецкай бальніцы, і каля палаты ўвесь час знаходзіліся канвойныя. Пасля таго, як ён зведаў допыты і зведаў ціск, і пачалі гінуць ягоныя паплечнікі, ягоныя сябры, ён больш не напісаў нічога такога, што мог бы напісаць Янка Купала. І гэтыя вершы, якія складаюць 5-й том выбраных твораў, калі мы іх прачытаем, мы пабачым, што это не толькі не паэзія, но это наогул не слова. Такім чынам нельга было выражацца чалавеку, які меў талент, роўны таленту Купалы. І мне падаецца, што ён рабіў гэта свядома і спецыяльна. Мне падаецца, што, разумеючы, што ад яго будзе заставацца, разумеючы, што ён застанецца навечна, настолькі, колькі будзе жыць Беларусь, беларуская мова і беларускія людзі. Ён спецыяльна пісаў так, каб потым ні ў кога не паднялася рука гэтыя тэксты ўключаць у ягоныя выбраныя творы. Мне падаецца, што ён ішоў на кампраміс з уладамі, каб захаваць хаця б тое, што было зроблена раней. Але ён не ішоў на кампраміс з паэзіяй, ён не пісаў паэзіі. Гэтыя дрындушкі, яны не вартыя паэтычных сторонак. Моладзь, якая пакутвала побач з Купалам і якая потым была расстраляная, яны такога не ўмелі. Яны аднолькава таленавіта пісалі і сапраўдныя вершы, і хваласпевы Сталіну. Там няма стылістычнай розніцы. А Купала і Колас разам з ім, яны, канешне, валодалі словам настолькі, каб выключыць саміх сабе з будучыні літаратурнай, пісаўшы пад прымусам не паэзію. І, можа быць, гэта яшчэ большая праява таленту, чым па-майстэрску складзены верш. Што важна у гісторыі Купалы? Вельмі важна тое, як адгукаюцца, як рыфмуюцца ў ягонай біяграфіі і ў ягоных свядомых выбарах все тыя хваробы беларускага сюжэту і все тыя спадзевы беларускага сюжэту, якія у нас ёсць. Ён ідзе пратаптанай сцежкай, нават у назве зборніка «Жалейка», так, мы бачым, што гэта ўсё той самы аркестр, запачаткаваны у 19 стагоддзі, падтрыманы Багушевічам і всімі, хто быў побач з ім. У стылістыцы, якую ён набірае, мы бачым, што гэта ўсё тое ж самае абмежаванне, адрасацыя да канкрэтнай сацыяльнай групы, выбар паэтычных інструментаў, якія будуць зразумелыя нейкаму чытачу. Але пры гэтым неверагодны талент, які ўсё адно прарвецца. Гэта тое, чаго не хапала цётцы. Ён не проста змагаўся сваім словам, ён не толькі ім змагаўся, яно не было для яго інструментам і зброяй. Гэта была спроба асэнсоўваць свет. І спроба асэнсоўваць свет менавіта па-беларуску. Калі мы хочам зразумець, як думае беларус, мы звяртаемся да Купалы без палітыкі. Мы звяртаемся да Купалы, у якім пераліваецца без яўных межаў паганства і хрысціянства, у якім пераліваецца вера ў камень пры дарозе ці ў курган і вера ў крыж на царкве. Мы бачым чалавека, які ўвесь час вымушаны знаходзіцца побач са злом і які гэтае зло часам нават можа выкарыстаць, калі гэта спатрэбіцца ў гаспадарцы. Мы бачым чалавека, які ніколі не забывае пра складанасць і адначасова прастату света. Так, ён вельмі складаны, ён складаецца з паўтаноў, але ўнізе трава, а зверху зоры. І ніколі не бывае наадварот. Мы бачым чалавека, які найперш пяе, а потым кажа, у якога не абавязкова слухаць, што ён кажа, а абавязкова слухаць як.
які перадае сваю думку праз рытм, праз спалучэнне гукаў, праз вот это флоу, да, скажем, на сленге рэпераў, пра тое, як яно качае, і яно будзе качаць менавіта па-беларуску. І гэтая гісторыя, на жаль, заўсёды будзе забітая палітыкай. І мы не можам яе выдаліць са свайго жыцця, калі мы не Канстанцыя Буйло. Мы не можам сысці ад гэтых фарматаў, калі мы хочам прыцягваць пісаць Беларусь. І, на жаль, гэтая гісторыя, гэты сюжэт, пакуль што ён для творцаў заўсёды будзе як мінімум драматычным і будзе вымагаць ад іх абмежаванняў саміх сабе. Гэта дрэнна. Але заўсёды будзе заставацца магчымасць прамовіць на сваёй мове так, як не прамаўляе ніхто. І гэта добра. І пра гэта ўсё гісторыя Янкі Купалы.